Вось Сымон знайшоў такі грыб неймаверны. Называецца галавач мешкападобны. Выглядае нібы лямпачка нейкая. З такой фактурай, тэкстурай і унікальнай. І ён умоўна ядомы, што самае цікавае. Мы ўжо пра яго пачыталі. Вось, распавядзі, калі ласка, дзе ты яго знайшоў? Я его нашел там, где мы собирали, может, года 2 назад шишки для варенья. Радио. И Я пошел, то есть не где шишки, а я собирал для мамы зелки и потом поехал, думал, по дорозі, може, заважу кветок, і коли я йшов їх шукати, тоді я знайшов, бачу, какой-то гриб. У траве прямо? Ну, не бачу, было вот этой вот половины, вот такой вот тогда. И подумал, что это курица. Думаю, спрашиваем сегодня. Порвал. И радостно поклал у заплечника, сорвал зелок, ну и поехал. Вось, ну, малайчына, віншую. Гэта даволі рэдкі гриб. Я жоднага разу такі не бачыў. Вось, віншую цябе. Поспехаў грибных. І вось даследаванні працягваюцца. Пішуць, што калі ён унутрох як зефір і белы, такі тугенькі, тады яго можна нават ужыць у ежу, што ён ядомы. Ён адносіцца да класу умоўна ядомых, наколькі мы прачыталі. Вось, не ведаю, ці вырашымся гэты экземпляр пакаштаваць, але даволі цікава. Можна, ў прынцыпе, і прыгатаваць. І ён падобны да тварагу. Ці да. А чым пахне? Ну, пахне цвілем. Цвільным сыром. Такі смачны, дарагі сыр. Сыром з цвіллю. Вось якое меркаванне нашага эксперта 7гадовага. Вось так. Яшчэ раз. Наблізь, адкрый яго. Вось такая вось фактурка. Вывучаем прыроду і грыбы. Так, Сымоня? Паглядзеў інтэрнэт, сябры, і вырашыў такі імправізаваны рэцэпт зрабіць. Вось абмакнуў у яйка з вяршкамі, перамешаная там яшчэ соль, і ў паніравальныя сухары. І ў паніравальных сухарах буду смажыць. І Сымон меў рацыю. Ён пахне рэальна як такі элітны, делікатэсны сыр з цвіллю. Таму гэта проста знаходка дня. Паглядзіце яшчэ раз, якая фактура. Вось, буду гатаваць. Вось, ужо смажыцца. Заўтра ранкам пакаштую, сябры. Вось, спадзяюся, Google правільна распазнаў. Я думаю, што калі на маім канале праз дзень-два з'явяцца новыя шорцы або відосікі, тады са мной ўсё добра. Да сустрэчы. Апетытна выглядае. І пахне таксама.